Расце ўжо, вые вецер, гудзе ў трубе, а ў хатцы вуллі цёпла і утульна. Не паспела бабуля пчала адысці ад печы, як прыбеглі маленькія ўнукі. Жэўжык, Жужык, Жэнька і Жвавачка. Яны з'явіліся на свет напрыканцы восені і нічога, акрамя вулля, яшчэ не бачылі. Бабулечка, што гэта? Мы знайшлі ў шафе нейкую кніжачку, лапаталі навыперадкі пухнацікі. Ах вы гарэзы, ну сядайце, раскажу ды пакажу. Пчаляткі абляпілі бабулю з усіх бакоў і прыціхлі. Толькі сапяць. Дык вось, даражэнькія, гэта кніжачка, фотаальбом, у якім я захоўваю самыя дарагія майму сэрцу здымкі майго жыцця, майго роднага куточка, які я вельмі люблю. Вось увесь сэнс нашага жыцця, кветачкі. Ах, якія прыгожыя і духмяныя. Бачыце, якія розныя і як іх шмат. Кожную я павінна абняць, перанесці пылок на іншую. Гэта самая лепшая праца ў свеце, хоць і вельмі цяжкая. Вунь я на сланечніку. А з кветачак, якія мы паспелі абняць, з часам атрымліваюцца ягадкі, садавіна і гародніна. Смаката. Аднак за сваё жыццё я бачыла шмат чаго, акрамя лугоў і садоў. Вы памятаеце, што кветкі паўсюль з вясны да самай позняй восені. Бачыла я шырокія і магутныя рэкі і маленькія ціхія ручаінкі, вясковыя сціплыя хаткі і велічныя палацы. Ёсць у мяне і сябры, гаспадарскі пеўнічак Пятрок і котачка Мушка, а вось вожык абяцаў завітаць да нас сёння. І бабуля хітра усміхнулася. А вось і зіма прыгажуня, усё накрыла сваёй мяккай пярынкай, дала час усім адпачыць. Сумна, ціха прамовіла Жвавачка. Чаму ж гэта? Здзівілася бабуля. Сумна, што мы пабачым гэту прыгажосць толькі з вясной. Паспейце наглядзецца, а сумна, можа, калі і будзе, але дакладна не сёння. Бабуля перагарнула наступную старонку. Што гэта за цуд? Вочкі пчалят зазіхацелі рознакаляровымі агеньчыкамі. Новы год! Самая чароўная ноч. Свята, вяселле, цукеркі, елка, падарункі і час загадваць самае запаветнае жаданне. Пралятаюць дні і ночы, новы час і новы лёс. Па зямлі радзімай крочыць беларускі Дзед Мароз. Белы снег над паплавамі, ціхаціць на рэчцы лёд. Сустракаем разам з намі гэты новы год. Мы вітаем цябе, Новы год, год жаданых і светлых надзей. Хай да ранку звініць карагод у чаканні чароўных падзей. Мы вітаем цябе, Новы год, шчырай радасцю сэрцы кранай. З Новым годам цябе, мой народ, з Новым годам цябе.